Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звуть Денис Жоров. Я народився у листопаді 1983 года. Белорус, у шлюбе. Разом з жонкой виховую сина. З сім'єю живемо на вулиці Убаревича у Чижовці. Я економіст. Працюю головним бухгалтером у приватному витворчому унітарному підприємстві «Арт-Трия». З 2009 года з'являюся сябром партії БНФ і громадського об'єднання Белорусского народного фронту «Адрадження». З падрабязнай праграмай партыі можна азнаёміцца ў сетцы інтэрнэт. Я засяроджуся галоўныя тэзісы і мэты партыі, якія з'яўляюцца яе падмуркам. БНФ – гэта сіла, якая паслядоўна бароніць беларускія інтарэсы. Інтарэсы беларускага народу і незалежнай беларускай дзяржавы. Галоўная мэта БНФ – свабодны чалавек у незалежнай Беларусі. БНФ імкнецца да свабоды, а менавіта да стварэння дэмакратычнай супольнасці адказных грамадзянаў. Да незалежнасці Беларусі, якая павінна быць незваротнай і надзейна абароненай, да дабрабыту, да эканамічнага вызвалення людзей праз прынцыпы да прыватнай уласнасці, да адраджэння, да аднаўлення беларускай культурнай традыцыі. Як кандыдат ад партыі БНФ, я, Денис Жоров, цалкам падтрымліваю імкненне Беларускага народнага фронту да стаўлення умоў для ўпэўненасці нашых грамадзян у сваім будучым, будучыні сваіх дзяцей і ўнукаў. Думаю, што сёння шмат хто з гледачоў майго выступу жыве неблага, але не мае ўпэўненасці, што заўтра гэтае неблага працягнецца. Паколькі пытанне будучыні сям'і і радзімы кранае мяне, як і многіх жыхароў нашай краіны, я з асаблівай цікавасцю аднёсся да майго вылучэння партыі БНФ у якасці кандыдата ў дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 7-га склікання. Абяцаю, што пасля абрання мяне ў якасці вашага прадстаўніка я прысвячу ўсю сваю працу і намаганні, каб кожны крок у заўтра станавіўся больш рашучым і ўпэўненым. Адначасова для жыхароў аўтазаводскай акругі буду спраўна працаваць над вырашэннем бытавых праблем разам з адміністрацыяй заводскага раёна ў рамках кампетэнцыі дэпутата. Маю дзеля гэтага багаты і разнастайны прафесійны і жыццёвы досвед. Навучаўся ў Варшанскім механіка-тэхналагічным тэхнікуме па спецыяльнасці банкаўская справа, які з адзнакай скончыў у 2002 годзе. У 2006 годзе паспяхова скончыў і атрымаў дыплом Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта па спецыяльнасці фінансы і крэдыт. Праходзіў службу ў войсках сувязі ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. З 2007 года па 2012 працаваў на мінскім падшыпнікавым заводзе, паступова павышаючы кваліфікацыю, пачынаў з пасады спецыяліста ўпраўлення эканамічнай бяспекі. Быў прызначаны і працаваў намеснікам начальніка планава-эканамічнага аддзела і, нарэшце, начальнікам кантрольна-рэвізійнага аддзела. З 2012 па 2017 год працаваў у кантрольна-рэвізійным аддзеле мінскага аддзялення беларускай чыгункі, дзе не раз прымаў удзел у праверках фінансавай і гаспадарчай дзейнасці чыгуначных прадпрыемстваў і арганізацый па розных накірунках. Сёння я працую галоўным бухгалтарам на прыватным вытворчым прадпрыемстве і лічу, што на час дзейнасці Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 7-га склікання майму кіраўніку будзе лягчэй замяніць мяне годным, дасведчаным чалавекам, чым кіраўніку іншага сумленнага і адданага сваёй справе чалавека з буйнога і вельмі важнага для нашай краіны прадпрыемства. А як лічыце вы? Пабачым адказ у выбарчых бюлетэнях. Заклікаю кожнага грамадзяніна прыняць удзел у выбарах на маім баку. Жадаю міру і дабрабыту вам, вашай сям'і. Дзякую за ўвагу.